Свята Пасхі – гэта самая вялікая ўрачыстасць у хрысціянскім свеце. Католікі Беларусі разам з усімі вернікамі каталіцкага касцёла пачалі святкаваць гэты вялікі дзень вечарам 7 красавіка. Традыцыйна святочнае набажэнства пасхальнай вігіліі распачынаецца пасля заходу сонца. Тады асвячаецца агонь і запальваецца пасхала, свечка, якая сімвалізуе самога Хрыста. Святочныя пасхальныя набажэнствы прайшлі ва ўсіх касцёлах Віцебскай дыяцэзіі. Здымачная група вытокаў раздзяліла велікодную радасць з вернікамі касцёла Езуса Міласэрнага. Напередодні свята мы все идем до костела, как просить прощения за свои грехи, как нам даровали наши грехи, как Господь даровал грехи всему свету. Для меня это праздник, конечно, все-таки очищение души, что-то такое привношение нового. То есть это праздник праздник с большой буквы. Пасхальную вігілію узначаліў біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін. Пасля ўрачыстага спеву экзультата вернікі выслухалі Божае Слово. 7 чытанняў са старога запавету і адно з новага наперамен з псальмамі расказваюць слухачам пра цуды, якія Пан Бог учыніў для свайго народа, і пра з'яўленне Месіі Хрыста. Са словамі віншавання з нагоды Вялікадня да католікаў Віцебшчыны і ўсіх людзей добрай волі звярнуўся біскуп Уладзіслаў Блін. Chrystus waskros, alleluja! Saprawdy waskros, alleluja! I On żywie wśród nas w Bożym Słowie i sakramentach. Człowiek potrzebuje Boga. I On nadzieja i sens naszego życia. Tamu wyjdź na spotkanie ze swoim Bogiem. Weźmij z sobą samego lepszego siabra, babulu, dziadulu, mamu i tatu, siostrę i brata. I On pieramienić nasze życie, napełnić nasze serce lubowią i radością. Chrystus waskros, kab i my mieli воскресение. Аллилуйя. Непасрэдна перад Вялікаднем у Віцебску прайшла прэс-канферэнцыя. Акрамя гаспадара дыяцэзіі біскупа Уладзіслава Бліна, на ёй таксама прысутнічаў арцыбіскуп Клаўдыя Гуджэротці, апостальскі нунцый у Беларусі. Сустрэча адбылася ў душпастырскім цэнтры пры парафіі Езуса Міласэрнага. На ёй прысутнічалі прадстаўнікі мясцовых друкаваных СМІ, супрацоўнікі тэлебачання і радыё. Нам везет, bo na этот праздник приехал посол Ватикана. Это для нас великое счастье, что представник Папы Римского, нунций апостольский арцибископ Клаудио Гуджеротти, новый архиепископ, новый нунций в Беларуси молится с нами. Варта зазначыць, што Віцебск вельмі гасцінна сустрэў прадстаўніка апостальскай сталіцы. Адбылася яго сустрэча з мясцовымі уладамі і праваслаўным духавенствам. Lo scopo fondamentale della mia visita è quello di celebrare con la comunità cattolica i giorni importanti che precedono la Pasqua. Головна мета моєго візиту – це святкувати разом з католиками, які тут опошні дні перед святом Великодня. Апостольскі нунцый узначаліў святую імшу хрызма ў Віцебскай катэдры. Ён маліўся разам з каталіцкімі святарамі і манахінямі. Падчас святой імшы былі асвечаны алеі, якія выкарыстоўваюцца пры ўдзяленні сакраментаў. Звяртаючыся да святароў, арцыбіскуп заахвоціў іх быць вернымі Хрысту і надзейнымі сведкамі Евангелия. Все księdzy z eparchii przyjeżdżają, żeby pomolić i spowiadać przed Paschą, bo to po kanonam надо хотя бы раз в год исповедаться верующим людям. Конечно, мы делаем это чаще, но перед Пасхой все хотим быть такими более досконалыми, святыми. И потому все мы приезжаем. Это не первые такие служения, это все служения раньше 12 лет шли у Святой Варвары. Но как теперь уже кафедральный собор у нас, значит первые такие служения, и это с нунцией. Жыццё – гэта самы вялікі Божы дар. Мы ўсе ўдзячныя нашаму Господу за магчымасць жыць тут, на зямлі. Аднак мы ведаем,
што Бог паслаў свайго Сына, каб прапанаваць чалавеку нешта большае. Ён хоча падарыць нам шчаслівую вечнасць у еднасці з ім самім. Первую святую и мшу служил сам Иисус, и Он дал своим апостолам, говорил: берите, ешьте, это мое тело, берите и пейте, это моя кровь, делайте это на мою память. Кто принимает тело и кровь, будет жить вечно. В то время мы напоминаем, что апостолы с того момента стали священниками. Они имели это делать на память Христа. Жыццёвы шлях любога чалавека не праходзіць без цяжкасцяў і выпрабаванняў. Наш боскі настаўнік сваім прыкладам паказвае нам, як крыж можа стаць брамай неба. Езус перамог смерць сваёй смерцю. Ён уваскрос. Вера ў гэта мацуе касцёл на працягу стагоддзяў. Яна дапамагае і нам з надзеяй углядацца ў будучыню. Хочацца пажадаць усім гледачам нашай перадачы радасці ад сустрэчы з жывым Богам. Езус сваёй перамогай дзеліцца з намі. Няхай радасным алелюя будуць прасякнуты ўсе старонкі нашага жыцця, таму што Христус уваскрос, сапраўды уваскрос.